Салігорскім раёне стартавала планавая прафілактыка сістэм гарачага водазабяспечання. Работы пройдуць у некалькі этапаў, каб мінімізаваць нязручнасці для жыхароў. Працэс ужо пачаўся з 3 чэрвеня. Адключэнне закранулі гарадскі пасёлак Старобін. У самім Салігорску графік разбіты на 2 перыяды. З 17 чэрвеня дамы запітаныя ад тэст Беларусь-Калій і з 9 ліпеня спажыўцы Салігорскай міні-ЦЭЦ. Арыенціровачны тэрмін адключэння складзе 13-14 дён. Для подготовки и профилактического ремонта оборудования теплоисточников и тепловых сетей к работе в условиях осенне-зимнего периода запланировано очередное отключение горячего водоснабжения. На сегодняшний день у нас 3 июня уже произведено отключение в городском поселке Старобине. Часть домов, запитанных от котельной открытого акционерного общества «Старобинский торффабрикетный завод». Сегодня будет произведено отключение от котельной номер 3 предприятия. А в городе будет произведено отключение в 2 этапа. Дома, запитанные от теплоэлектростанции открытого акционерного общества «Беларусь-Калий», будут отключены от горячего водоснабжения 17 июня по линии Минск-Энерго 9 июля. Летнее отключение гарачай воды – стандартная процедура, накірованая на падрыхтоўку сістэм да зімы. У гэты перыяд спецыялісты ЖКГ «Комплекс» правядуць гідраўлічнае выпрабаванне, прамыванне сетак, рамонт і тэхнічнае абслугоўванне, абсталяванне. Гэтыя меры неабходныя для прадухілення аварыі і стабільнага цеплазабеспечання ў цяпляльны сезон.